Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі. Пра гэту кнігу павінен ведаць кожны беларус. Гэта адзін з самых важных кніжных помнікаў ва ўсёй усходняй Еўропе і дакладна на беларускай зямлі. Сёння мы будзем гаварыць пра адну з самых вядомых і, на вялікі жаль, самых невядомых старажытных кніг, створаных і, так бы мовіць, вядомых на беларускіх землях на працягу ўсёй нашай гісторыі. Гаворка пойдзе пра унікальную рукапісную кнігу, якая звязаная, скажем так, з працэсам фарміравання беларускай народнасці, фарміравання беларускай старадаўняй мовы, якую называюць сёння часта старабеларускай, фарміраваннем таго, што сёння мы можам назваць беларускае мастацтва ці беларускі стыль, кнігу, которая лічыцца адным з найбольш старажытных і каштоўных помнікаў і сведчанняў нашай мінуўшчыны, і гэта ўсё адзін і той жа помнік. Гаворка пойдзе пра Лаўрышаўскае Евангелле. Хвала Хрысту, дарагія гледачы і слухачы, сёння нашая з вамі сустрэча будзе прысвечаная вельмі важнаму кніжнаму помніку ў гісторыі культуры Беларусі і ўсёй усходняй Еўропы. На мой погляд, гэта адна з самых, можа быць, каштоўных і знакавых кніг, створаных на беларускіх землях, якая з'яўляецца выключна важнай крыніцаю вось для любога беларуса. Прытым пры ўсім, што гэты помнік мала хто ведае і уяўляе сабе, хаця у школах пра яго кажуць, у энцыклапедыях пра яго трошкі напісана, але дагэтуль у Беларусі не выйшла ні адной манаграфіі, не абаронена ніводнай дысертацыі, прысвечанай Лаўрышаўскаму Евангеллю. Што ж, чаму гэта кніга мае для нас такое непасрэднае значэнне? Перш-наперш я павінен абазначыць, што гэты кніжны помнік лічаць сваім далёка не толькі беларусы. Хаця, вось, я думаю, што для многіх з вас вядома, што Лаўрышава знаходзіцца так на беларускай зямлі, і калі ўжо Евангелле назвалі Лаўрышаўскім, то значыць яно неяк звязана з гэтым самым Лаўрышавым, што каля Наваградка. Гэта старадаўняя наваградская зямля, наваградскае княства, потым Вялікае княства Літоўскае, дзе некалі ўзнік старадаўні манастыр, і вось з ім якраз гэта Евангелле, відаць жа, і звязана, раз так завецца. Так, праўда, і ёсць. Але Лаўрышаўскае Евангелле абсалютна ўпэўнена сваім называюць не толькі беларусы, паўтаруся, але і літоўцы, украінцы, палякі, расіяне, а часам нават і прадстаўнікі іншых народаў. Калі пачытаеш, напрыклад, працы нашых калег з суседніх краін, то бачыш, што вельмі рэдка Лаўрышаўскае Евангелле ў прынцыпе хоць неяк звязваецца з Беларуссю. У расійскіх публікацыях найчасцей гэта Евангелле называецца заходнерускім ці часам паўднёва-рускім, як прынята, скажем так, называць традыцыю кнігапісання на тэрыторыі старадаўняй Русі, сённяшніх землях Украіны. Ва ўкраінскіх, скажем так, крыніцах, навуковых даследаваннях мы гэты помнік часта бачым пад найменнямі проста як украінскі, альбо галіцка-валынскі, ці проста валынскі, альбо як літоўскі, і, безумоўна, літоўскія даследчыкі яго таксама лічаць літоўскім, альбо помнікам Вялікага княства Літоўскага. Польскія навукоўцы яго нярэдка называюць проста старажытным рукапісам эпохі старажытнай Польшчы, ці рукапісам з бібліятэкі чартарыйскіх у Кракаве. Так ці іначай, вось, як бачыце, вось такая стракатасць, неадназначнасць трактовак, яна у пэўнай ступені, мне падаецца, характэрная, на вялікі жаль, для помнікаў кніжнасці беларускай. І ў гэтым вінаватыя не нашы суседзі, якія, як бы мы сёння казалі часам, у двукосці так, любяць прысвойваць кніжныя помнікі ці ў цэлым помнікі культуры, звязаныя з Беларуссю, сабе. Думаю, што гэта больш праблема наша з вамі. Менавіта звязаная з тым, што мы мала цікавімся сваёй
спадчынай, сваёй культурай, сваёй мінушчынай. Недастаткова актыўна працуем у тым напрамку, каб зафіксаваць хаця б тую спадчыну, а яе не так шмат, якая перажыла стагоддзі, дажыла да нашых дзён праз усе войны, паўстанні, пажары і іншыя выпрабаванні, якія, на вялікі жаль, закранулі беларускія землі. І вось у гэтай сувязі менавіта беларусы вінаватыя ў тым, што пабойваюцца, ну, скажам, шчыра і адкрыта называць тыя ці іншыя помнікі беларускімі, хаця часта маюць на тое больш, чым дастаткова падставаў. У тым ліку гэта звязана з лаўрышаўскім, безумоўна, Евангеллем. Дадзены помнік мы не будзем адбіраць у нашых суседзяў. Як мне падаецца, культурная спадчына у адрозненні ад нейкіх проста матэрыяльных каштоўнасцей, яна павінна не раз'ядноўваць народы, а ўсё-такі злучаць. На падставе агульных традыцый, агульных дасягненняў у сферы культуры народы павінны знаходзіць агульную мову сёння, паразуменне і спробу ісці наперад у супольных сваіх вось ініцыятывах. Так ці іначай, мне трэба было б сёння паспрабаваць даказаць вам, чаму лаўрышаўскае Евангелле гэта, ну, скажам, надзвычай каштоўны помнік кніжнай культуры Беларусі і ўсёй усходняй Еўропы, і вельмі хочацца спадзявацца, што ў мяне часткова гэта атрымаецца. Першае, што трэба сказаць, што кніга сваім лёсам, вось гэта лаўрышаўскае Евангелле, яна мела не просты лёс, але яна звязвае між сабою не толькі вось беларускія землі, але і землі колішняй старадаўняй Візантыі, пазнейшых дзяржаў, як Рэч Паспалітая ці Вялікае княства Літоўскае, Расійская імперія, сённяшніх многіх краін. Безумоўна, у лаўрышаўскім Евангеллі мы адчуваем некаторыя сувязі і уплывы эпохі старажытнай Русі. З іншага боку, мы адчуваем тут уплывы і заходнееўрапейскай культуры. Тым не менш, вось трэба паспрабаваць патлумачыць сувязь гэтага помніка з Беларуссю. На вялікі жаль, як я ўжо сказаў, з арыгіналам беларусы амаль ніколі не працавалі. У мяне бывала магчымасць все-таки дабрацца да арыгінала, і працуючы з гэтым рукапісам, я безумоўна звяртаўся да так званага аркуша са звесткамі аб выкарыстанні рукапісу. І я бачыў, хто перада мною меў магчымасць на ўласныя вочы глядзець, працаваць, вывучаць лаўрышаўскае Евангелле. І на вялікі жаль, вось амаль ніхто з даследчыкаў, што сёння жывуць вось і працуюць у Беларусі, не меў магчымасці на ўласныя вочы пабачыць гэты рарытэт. І гэта пры тым, што мы маем справу з адным з самых старажытных беларускіх рукапісаў. Ён уваходзіць у топ-5 найбольш старажытных беларускіх рукапісных кніг. Вось першае, відаць, Туроўскае Евангелле, 11 стагоддзе. У нас ёсць пра яго асобная перадача, зірніце абавязкова. Далей ідзе ў нас Полацкае Евангелле канца 12-го, пачатку 13 стагоддзя. 13 стагоддзям датуецца Аршанскае Евангелле, і хутчэй за ўсё другой паловаю таго ж 13 стагоддзя трэба датаваць Лаўрышаўскае Евангелле. Таму яно вось недзе прыблізна так чацвёртая па ліку з усіх сёння вядомых рукапісных кніг, звязаных з землямі Беларусі. Дык вось гэты рукапісны помнік, адзін з найдаўнейшых, адзін з найцікавейшых, звязаных непасрэдна з Беларуссю, амаль не вывучаўся беларускімі даследчыкамі. Гэта проста жаль і жах вось адначасова. Ёсць, безумоўна, беларусазнаўцы, даследчыкі, якія працуюць сёння ў іншых краінах, якім прасцей трошкі дабрацца да арыгінала, які ляжыць у Кракаве, які мала даступны сёння сапраўды вось там мінскаму, гомельскаму ці гарадзенскаму альбо наваградскаму навукоўцу. Хаця, ну, як кажуць, для навукоўцаў все-таки межы перадолець нейкім чынам ды можна. Тым не менш, вось за ўсе апошнія дзесяцігоддзі амаль ніхто з акадэмічных ці універсітэцкіх беларускіх даследчыкаў не працаваў непасрэдна з арыгіналам, і мне падаецца, гэта якраз адна з галоўных трагедый. Другая прычына, чаму мы пра гэта Евангелле амаль не ведаем, гэта тое, што мы не праводзілі комплексных даследаванняў па кніжнай культуры Беларусі. Вот у тым ліку тое, што я сказаў, што гэты рукапіс, як і большасць іншых беларускіх рукапісаў, нашы суседзі называюць сваімі,
то галіцка-валынскімі, то заходнерускімі, то літоўскімі, то польскімі, то нейкімі іншымі, звязана з тым, што ў нас фактычна адсутнічае уласная традыцыя даследавання рукапіснай кнігі. На сёння найбольш аўтарытэтнымі працамі з'яўляюцца даследаванні стагадовай даўніны Вацлава Ластоўскага, гісторыя беларускай крыўскай кнігі, это публікацыя, якая выйшла ў Літве, у тагачаснай сталіцы Літоўскай рэспубліцы ў горадзе Каўнас, Цікоўна, як падпісана на вокладцы, а таксама больш сучасныя публікацыі пецярбургскага даследчыка беларускага паходжання Міколы Нікалаева. Ён таксама, як і Ластоўскі, звяртаецца ў тым ліку і да Лаўрышаўскага Евангелля, сярод іншага прысвячае яму пэўную увагу, але ўсё-такі гэта таксама замежная публікацыя, зробленая ў межах замежнай, у дадзеным выпадку расійскай навуковай традыцыі. Беларусы не працуюць у гэтым амаль напрамку. У нас няма ні каталога беларускіх рукапісаў, ні навуковых даследаванняў манаграфічных, прысвечаных гісторыі рукапіснай кніжнасці, ні абароненых дысертацый, вось такіх комплексных, аб'ёмных. І ў выніку сапраўды у нас дагэтуль няма, паўтаруся, ніводнай манаграфіі, прысвечанай Лаўрышаўскаму Евангеллю. І гэта, скажам, другая вялікая праблема. Трэцяя вялікая праблема, мы, у прынцыпе, гісторыю Лаўрышава і манастыра слаба ведаем. Манастыр спыніў сваё існаванне яшчэ ў 19 стагоддзі, традыцыя была перарваная, ён быў закрыты, многія яго каштоўнасці разляцеліся па ўсім свеце, і сёння там-сям выступаюць, скажам так, на вока даследчыку, хаця рэдка. І Лаўрышаўскае Евангелле з'яўляецца упэўнена, можна гэта казаць, відаць, самым важным кніжным помнікам, звязаным з гэтым манастыром. А я нагадаю, што Лаўрышаўскі манастыр гэта ж не абы што. Гэта самы старажытны мужчынскі манастыр на землях Беларусі, які сёння існуе. Гэта першы манастыр у Вялікім княстве Літоўскім. У прынцыпе, першы манастыр ва ўсім Вялікім княстве Літоўскім, які быў заснаваны. Гэта великакняскі, то есть манаршы, такі вельмі значны манастыр, якім непасрэдна кіравалі кіраўнікі дзяржавы, і Вітаўт, пра которого мы шмат ведаем, і іншыя ранейшыя і пазнейшыя вялікія князі Вялікага княства Літоўскага непасрэдна ажыццяўлялі кіраванне гэтым манастыром, з яго атрымоўвалі падаткі і прызначалі нават фактычна там настаяцеляў, архімандрытаў на кіраванне гэтым манастыром. Само па сабе гэта таксама важна абазначыць. Да таго ж я дадам, што гэты манастыр у пэўнай ступені быў яшчэ і такім абаронча-палітычна-гандлёвым цэнтрам, бо ён знаходзіцца на рэчцы Нёман, которая працякае каля сталічнага колішняга Наваградка, як лічыцца першай сталіцы Вялікага княства Літоўскага. Вялікай ракі ў самім Наваградку няма, але акурат з-пад яго гары замкавай пачынае свой бег маленечкая рэчанька, якая менавіта пад Лаўрышаўскім манастыром упадае у Нёман, вялікую раку, якая цячэ далей у Балтыйскае мора, і звязвае гэты горад з усім светам. І вось мой аналіз, напрыклад, дакументаў, якія засталіся пасля дзейнасці Тэўтонскага ордэна на нашых землях, сведчыць пра тое, што крыжакі разумелі менавіта гэты шлях праз Нёман, а далей менавіта ад Лаўрышаўскага манастыра да Наваградка як важнейшы гандлёвы шлях, а таксама шлях, безумоўна, для ваенных паходаў на Наваградак, на важнейшы палітычны цэнтр Вялікага княства Літоўскага. Таму гэта такая своеасаблівая брама ўязная ў горад, і у пэўнай ступені гандлёвы кантрольны пункт, так бы мовіць, на выхадзе на вялікі шлях, Нёманскі шлях. Гэта вельмі важны аб'ект, вельмі важны манастыр. Ён і сёння адноўлены, праўда, на іншым месцы, ўжо за ракою Нёман, на іншым беразе, у новых формах, ад старажытнага манастыра нічога не засталося. Тым не менш, традыцыя сама ўзноўлена, манастыр працуе і, паўтаруся, застаецца самым старажытным мужчынскім манастыром на беларускіх землях і першым манастыром Вялікага княства Літоўскага. Дык вось, самая важная, каштоўная святыня гэтага манастыра — гэта Лаўрышаўскае Евангелле, і гэта абсалютна дакладна. Вось такі незвычайны помнік. Як мы можам, скажам так, з вамі
абазначыць яго значнасць вось для сучаснай беларускай культуры. Бо ўсё, што я раней казаў, гэта, хутчэй, прычыны і тлумачэння, чаму мы яго мала ведаем. Мы не вывучалі ні гісторыю Лаўрышаўскага манастыра, дагэтуль няма ні адной кніжкі. Не разумею, на першы погляд, як такое можа быць, але ніводнага грунтоўнага вялікага навуковага даследавання, прысвечанага Лаўрышаўскаму манастыру, на сённяшні дзень фактычна не існуе. Вось толькі нядаўныя святкаванні, якія ладзіла Беларуская праваслаўная царква, сталі падставаю для падрыхтоўкі такіх вось першых больш ці менш сур'ёзных публікацый на дадзеную тэму. Так ці іначай, манастыр невядомы, Евангелле недаследаванае, працы нашых замежных калег, найперш польскіх і украінскіх, яны, будзем шчырыя, трошкі альбо ангажаваныя, як адно з нядаўніх украінскіх выданняў. Ва ўкраіне гадоў 5 таму назад было падрыхтаванае факсімільнае выданне, вельмі спецыфічнае, як на мой погляд, і вельмі спрэчнае ў сваіх высновах. Гэтак, з іншага боку, многія замежныя публікацыі, яны толькі часткова, фрагментарна адлюстроўваюць, скажем так, каштоўнасць і значнасць Лаўрышаўскага Евангелля. Напрыклад, польскія публікацыі, ёсць 2 манаграфіі, прысвечаныя альбо моўным аспектам, мове Лаўрышаўскага Евангелля, альбо другая манаграфія, прысвечаная мастацкай аздобе Лаўрышаўскага Евангелля. Гэта ўсё важна, але гэта не стварае агульнага цэласнага разумення значнасці гэтай кнігі. Давайце зробім пэўнае падсумаванне і паспрабуем зрабіць такія высновы, чаму Лаўрышаўскае Евангелле мае каштоўнасць для беларускай культуры. Першае. Нягледзячы на тое, што існуюць розныя версіі паходжання, мы не ведаем, дзе само Лаўрышаўскае Евангелле было створана, і ёсць некалькі розных гіпотэз. Мне давялося даволі падрабязна займацца гэтым пытаннем. Самыя розныя ёсць версіі, не буду зараз усе пералічваць нават, але упэўнена мы можам сказаць толькі адно, што пачынаючы ад 14 стагоддзя і да пачатку 19 стагоддзя, гэта мы ведаем абсалютна дакладна, Лаўрышаўскае Евангелле знаходзілася ў Лаўрышаўскім манастыры. Дзе яно было перад тым, мы можам толькі здагадвацца і выказваць гіпотэзы. На мой погляд, і пры жаданні я магу гэта даволі падрабязна абгрунтаваць, Лаўрышаўскае Евангелле было створана ў Наваградку, у палітычным цэнтры, а магчыма, як думаюць многія даследчыкі, першай сталіцы Вялікага княства Літоўскага, верагодна пры Барысаглебскім манастыры, дзе існаваў адпаведны скрыпторый, і гэта Евангелле, безумоўна, звязана з мясцовай вось гэтай кнігапіснай традыцыяй. Тым не менш, гэта таксама гіпотэза. У мяне ёсць аргументацыя шматаспектная, звязаная з рознымі сапраўды напрамкамі навуковага асэнсавання гэтага помніка, але ўсё роўна гэта толькі гіпотэза з пэўнай доказнай базаю. Што дакладна мы ведаем, што ад 14 і да 19 стагоддзя гэта Евангелле безвылазна фактычна захоўвалася ў Лаўрышаве, пад самым Наваградкам на землях Беларусі. Яно зберагалася манахамі як найважнейшая святыня, яно чыталася, яно выкарыстоўвалася як напрастольнае Евангелле, яно упісвалася ў інвентары і іншыя дакументальныя помнікі гэтага манастыра. Таму яно дакладна звязана ўсёй гісторыяй свайго бытавання з Лаўрышавым і з Беларуссю. І толькі ў 19 стагоддзі, калі манастыр быў закрыты ўжо ў часы расійскай імперыі, гэта Евангелле было вывезена князем Чартарыйскім, верагодна ў Вільню, далей, верагодна, у свой маёнтак у Пулавы. Магчыма, на некаторы час яно трапіла ў Пецярбург, хаця гэта спрэчная версія. Потым яно апынулася ў Кракаве, дзе захоўваецца і да сёння у бібліятэцы Чартарыйскіх. Сёння гэта філіял Нацыянальнага музея ў Кракаве. Дык вось, фактычна ўсю гісторыю свайго актыўнага бытавання гэта Евангелле звязанае з землямі Беларусі. Гэта раз. Другое, чым каштоўнае гэта Евангелле, гэта, паўтаруся, тым, што яно надзвычай старажытнае. Гэта не проста адзін з самых старажытных помнікаў на землях Беларусі, я ўжо згадаў, это прыблізна 4-ы нумар з усіх вядомых нам сёння помнікаў, але гэта яшчэ і самы старажытны помнік Вялікага княства Літоўскага. Гэта фактычна першая кніга Вялікага княства Літоўскага.
перыяду фарміравання гэтай дзяржавы, перыяду стварэння Вялікага княства літоўскага. Па нашых вось апошніх даследаваннях хутчэй за ўсё лаўрышаўскае Евангелле можна датаваць прыблізна 1260-80 гадамі. Гэта акурат перыяд узнікнення Вялікага княства літоўскага. Таму, безумоўна, гэта вельмі важны такі вось аспект. Далей, лаўрышаўскае Евангелле гэта выключна важны помнік эпохі станаўлення старабеларускага пісьменства. Ранейшыя помнікі, яны узнікалі ў перыяд, калі яшчэ, скажам так, рысы беларускага маўлення вельмі слаба пранікалі ў кнігапісную традыцыю. У той час, як у 13-14 стагоддзях, як мы ведаем, адбываецца фарміраванне беларускай старажытнай літаратурнай мовы, якую мы называем старабеларускай. Айчынныя даследчыкі такое найменне выкарыстоўваюць, яно увайшло ва ўсе навуковыя даследаванні, энцыклапедычныя публікацыі, акадэмічныя айчынных вучоных. І вось на старонках гэтага Евангелля которое напісана на царкоўнаславянскай, безумоўна, мове, але мы бачым велічэзную колькасць уплываў ужо беларускага маўлення. І асабліва важна шматлікія ўкладныя запісы, дапісаныя на старонках гэтага Евангелля ў 14, 15, 16 стагоддзях, яны ўжо пішуцца дакладна на старабеларускай мове, таму гэта вельмі важны прыклад фарміравання, менавіта фарміравання старабеларускай мовы і старабеларускага пісьменства. Што важна, гэта і прыклад і такое непасрэднае сведчанне працэсу фарміравання беларускай народнасці, яе пэўных асаблівасцей. Вось моўныя асаблівасці мы абазначылі. Калі адкрываеш сённяшнія падручнікі па гісторыі беларускай дзяржаўнасці, напрыклад, такія падручнікі ёсць для вышэйшых навучальных устаноў, ці энцыклапедычныя працы, ці акадэмічныя работы нашай акадэміі навук, то мы, безумоўна, і ўпэўнена можам прачытаць, што якраз у гэты перыяд 13-14 стагоддзя адбываецца фарміраванне беларускай народнасці. І гэтым часам датуецца акурат лаўрышаўскае Евангелле, як вельмі каштоўная крыніца. Безумоўна, важна для вось нашай сённяшняй аўдыторыі яшчэ адзін аспект абазначыць. Лаўрышаўскае Евангелле гэта выключна каштоўны помнік і сведчанне хрысціянізацыі на землях Беларусі. Мы ведаем, што хрысціянізацыя Беларусі адбывалася адносна спакойна, паслядоўна і няспешна, так бы мовіць, амаль што натуральным чынам. У нас не было амаль зафіксавана нейкіх ваяўнічых актаў пашырэння хрысціянства, якія зафіксавалі летапісы, напрыклад, і ў дачыненні да падзей у Кіеве ці ў Новгарадзе, дзе сапраўды, ужываючы нават сілу, пашыралася хрысціянства. У Беларусі мы такіх сведчанняў не маем, але гэта прывяло не толькі да такога натуральнага і як сёння магло падавацца больш этычнага фармату пашырэння веры Хрыстовай, але і да таго, што гэтае пашырэнне адбывалася вельмі павольна. Значна больш павольна, напрыклад, чым у тым жа Кіеве ці на Кіеўшчыне, альбо на Ўгародчыне. Як мы ведаем, Беларусь у пэўнай ступені паганскія вераванні захавала ледзь не да 20-го стагоддзя, вось беларускі фальклор, прымхі, забабоны, павер'і, чараўніцтва і ўсё астатняе. Гэта ўсё існавала ў беларускай народнай культуры разам з хрысціянствам ажно вось фактычна да найноўшага часу. І ў пэўнай ступені працягвае існаваць сёння. Гэта наша рэальнасць, мы пра гэта ведаем. І апошнім рэгіёнам, у который прыходзіць хрысціянства на беларускіх землях, было Панямонне. Так званае верхняе Панямонне, гэта вось сённяшняя Гарадзеншчына, якое заставалася паганскім яшчэ вельмі доўга. Вось нават археолагі, якія займаліся даследаваннямі таго ж Наваградка, здавалася б, старажытны горад, там храм наваградскі з'яўляецца даўно, ўжо ў 12 стагоддзі стаіць, але ў цэлым археалогія, вось даследаванні Фрыды Давыдаўны Гурэвіч, якая шмат гадоў раскопкі курыравала ў Наваградку, паказваюць, што прадметаў хрысціянскага культу амаль не выяўляецца. То есть шмат што ёсць, безліч ювелірных упрыгожванняў, шкло і ўсё астатняе, а вось
хрысціянскіх артефактаў, якіх вельмі шмат было ўжо на той час у Мінску, у Полацку, у Тураве і іншых вялікіх гарадах цэнтральнай, паўночнай, паўднёвай Беларусі, усходняй Беларусі. А вот на Гарадзеншчыне гэтага было зусім не так шмат. І вось Лаўрышаўскае Евангелле, яно паказвае, што хрысціянства прыходзіць на гэтыя землі паступова, яшчэ ў перыяд так званай феадальнай раздробленасці, калі ўзнікаюць гарадзенскае, наваградскае княствы, вось, але замацоўваецца хрысціянства на гэтых землях ужо ў перыяд узнікнення Вялікага княства Літоўскага. І мы можам звязаць гісторыю Вялікага княства Літоўскага з гэтым Евангеллем. Тут што вельмі цікава. Верагодна, варта згадаць аднаго вельмі важнага персонажа ў нашай гісторыі, незаслужана абдзеленага ўвагай. Гаворка ідзе пра другога князя, вялікага князя Вялікага княства Літоўскага, Войшалка. Войшалк быў, як вядома, сынам Міндоўга, першага караля, менавіта караля Вялікага княства Літоўскага, ці каралеўства Літвы, можна так гэту дзяржаву назваць у перыяд Міндоўга. Але Міндоўг кіраваў не шмат і яшчэ зусім няпэўна. Ён вагаўся, ён лавіраваў у палітычным, рэлігійным, у розных сэнсах. Ён хрысціўся і адыходзіў з хрысціянства. Ён то заключаў саюзы з крыжакамі, то змагаўся з імі, то спрабаваў дамовіцца з галіцка-валынскімі князямі, то зноў жа ваяваў з імі. Ён меў шматлікія канфлікты з літоўскімі князямі, у тым ліку сваімі пляменнікамі, ну і гэтак далей. І ў выніку ён і загінуў падчас такіх, так бы мовіць, унутраных разборак. Яго ж сын, Войшалк, фактычна забяспечыў стабільнасць вялікай дзяржавы. Войшалк можа быць названы заснавальнікам гэтай дзяржавы амаль у такой самай ступені, як сам Міндоўг. Справа ў тым, што Войшалк здолеў пашырыць землі і ўмацаваць статус Вялікага княства Літоўскага. Ён пры гэтым дзейнічаў як такімі ваяўнічымі метадамі, як і яго бацька. Напрыклад, Нальчаны і Дзяволтву ён захапіў фізічнай сілаю і далучыў да Вялікага княства Літоўскага. А вось некаторыя іншыя землі ён далучаў палітычна, альбо заключаў палітычныя саюзы з магутнымі ворагамі, каб захаваць і ўмацаваць сваю краіну. Ну вось, напрыклад, адным з найбуйнейшых тагачасных ворагаў Вялікага княства Літоўскага, які прэтэндаваў на землі сённяшняй Беларусі, было галіцка-валынскае княства, альбо каралеўства Русь, якое вось акурат у гэты перыяд узнікала у горадзе Холме, сённяшнім Хелме ў Польшчы, была сталіца гэтай дзяржавы. У пэўны час князь і кароль у далейшым Даніла Галіцкі, як яго у нашых крыніцах часта называюць, Даніл Романович, Даніла Галіцкі. Ён жыў таксама у іншых гарадах, у Галічы, канешне, але найчасцей менавіта Холм лічыцца сталіцай гэтай дзяржавы, і гэта дзяржава набывала моц. Яна абвясціла сябе каралеўствам Руссю, фактычна прадаўжальнікам традыцыі старажытнай вось той Русі, якая загінула пад націскам татарскага ці мангольскага нашэсця. І у гэты момант яна была сапраўды выключна магутнай. Шматлікія паходы на беларускія землі было надзвычай складана спыніць. Што зрабіў наш вялікі князь Войшалк? Ён наведаў па адных звестках Галіч, па іншых звестках Холм, калі мы чытаем летапісы, і за аднаго з сыноў Данілы Романовича ён выдаў сваю сястру, за другому сыну ён падараваў ад імя свайго бацькі ў 1255 годзе Наваградак, а ад свайго імені Ваўкавыск і Слонім, і, дарэчы, гэта нам падказвае тэрыторыю ўладання ў Міндоўга і Войшалка. Запрасіўшы яго адпаведна накіраванне сюды на нашы землі, гаворка пра Шварна Данілавіча, за Рамана ён сястру выдаў, а Шварну прапанаваў беларускія землі. Тым самым ён, скажам так, зрабіў такі клін
у змаганні паміж братамі. Сам адышоў ад палітычнай улады трошкі ў бок, і пакуль браты, скажем так, галіцкія князі змагаліся між сабою, біліся між сабою, Войшалк набраўся сілы, моцы і даў ім адпор. У хуткім часе, у выніку вялікай такой паўнацэннай вайны, Войшалк адбіўся ад войска галіцкіх князёў, якое было яшчэ і ўмацавана татарамі, з якімі галіцка-валынскае княства пачало заключаць такі палітычны хаўрус, і вось такія супольныя татара-мангольскія і галіцка-валынскія войскі пайшлі вайною ў 1257-58 годах на землі Вялікага княства Літоўскага. Войшалк здолеў іх разбіць. І вось гэтыя палітычныя пертурбацыі ў галіцка-валынскім княстве былі ім выкарыстаны для ўмацавання гэтай дзяржавы. Мы ведаем, што самае важнае, што Войшалк быў не толькі разумным палітычным лідарам, але ён быў набожным хрысціянінам. Адным з найлепшых прыкладаў набожнага хрысціяніна ва ўладзе ў Вялікім княстве Літоўскім можа быць першым шчырым хрысціянінам, які кіраваў Вялікім княствам Літоўскім. Справа ў тым, што па розных летапісных крыніцах і галіцка-валынскі летапіс, першыя спісы яго датуюцца 15 стагоддзям, і першы наўгародскі летапіс, старажытны спіс ёсць у нас 14 стагоддзя. Вось яны фіксуюць, што Войшалк быў ахрышчаны ў маладосці. Па большасці крыніц ён быў ахрышчаны ў Наваградку яшчэ. У далейшым ён здзейсніў ці спрабаваў здзейсніць падарожжа на Святую гару. Паводле галіцка-валынскага летапісу гаворка хутчэй пра Афон, паводле наўгародскага першага летапісу на Сінайскую гару ён здзейсніў падарожжа, дзе быў пастрыжаны ў манахі. І ўжо вярнуўшыся на радзіму пад Наваградкам, паганскім яшчэ на той час горадам, як апісваюць летапісцы, ён заснаваў сабе манастыр на Нёмане. І амаль усе сённяшнія даследчыкі ўпэўнена кажуць, што гаворка, канешне, ідзе пра Лаўрышаўскі манастыр. Хутчэй за ўсё, калі верыць галіцка-валынскаму летапісу, гэта магло адбыцца недзе ў 1257 годзе, альбо 1265, калі верыць летапісу наўгародскаму першаму, хаця гэта дата менш верагодная. Так ці іначай, Войшалк сапраўды стаў першым манахам князем. Праўда, ёсць, безумоўна, тут некаторыя спрэчкі датычна шчырасці хрысціянскіх пачуццяў Войшалка, наколькі мы можам давяраць летапісцу, і іншыя таксама спрэчкі ёсць сярод сённяшніх даследчыкаў, але ўсе летапісы сыходзяцца на тым, што Войшалк быў шчырым хрысціянінам, які падтрымліваў хрысціянства ўвесь свой час. І ў перыяд акурат кіравання Вялікім княствам Літоўскім вялікага князя Войшалка узнікае Лаўрышаўскае Евангелле. У час Войшалка ці неўзабаве пасля яго. У тым самым Лаўрышаўскім Евангеллі, Лаўрышаўскім манастыры, які быў заснаваны Вялікім князем Войшалкам. Таму гэта, безумоўна, выключна каштоўны помнік, які паказвае нам, што Вялікае княства Літоўскае ад самага свайго пачатку было вельмі цесна звязана з хрысціянскай традыцыяй. Не Ягайла прынёс хрышчэнне на землі Літвы, зусім не. Задоўга да Ягайлы, за многа-многа дзесяцігоддзяў, нават стагоддзя, хрысціянства прыйшло у Вялікае княства Літоўскае, і многія з вялікіх князёў былі шчырымі хрысціянамі, пра што у тым ліку сведчыць і Лаўрышаўскае Евангелле. Справа ў тым, што ў Лаўрышаўскім Евангелі ёсць уласнаручныя запісы і запісы пісцоў аб наданні прадстаўнікамі монаршых дынастый, не толькі вось Войшалкам, не толькі Войшалк, звязаны з Лаўрышавым, але і многімі, напрыклад, Гедэмінавічамі, напрыклад, Міхаілам Гедэмінавічам, якога мы ведаем як наваградскага князя Карыята. Непасрэдныя наданні зафіксаваныя ў самім гэтым рукапісе. То есть многія вялікія князі непасрэдна ўпісвалі ў Лаўрышаўскае Евангелле ахвяраванні на карысць хрысціянскага манастыра. То есть мы перад сабою бачым адно са сведчанняў хрысціянскага пачатку ў самых ранніх часах у гісторыі Вялікага княства Літоўскага, і мне падаецца, гэта выключна важна. Пры гэтым усім
Яшчэ падкрэслім, што мы маем справу з кірылічным помнікам, напісаным на старабеларускай мове з беларускімі ўплывамі і на царкоўна-славянскай мове з беларускімі ўплывамі і на старабеларускай мове, што таксама пра многае сведчыць. Пра тое, якая мова пашыралася ў Вялікім княстве літоўскім, якая мова выкарыстоўвалася пры двары вялікіх князёў і якая вера дамінавала ў вышэйшых саслоўях Вялікага княства літоўскага. Безумоўна, мы павінны абазначыць выключную значнасць лаўрышаўскага Евангелля ў самых розных аспектах. У моўным аспекце, у гістарычным аспекце, як выключна каштоўную крыніцу па гісторыі стварэння Вялікага княства літоўскага і фарміравання беларускай народнасці, але і ў многіх іншых сферах. Напрыклад, у сферы мастацтва. Лаўрышаўскае Евангелле выключна каштоўны кніжны помнік. Пра гэта можна асобна сказаць, пра мастацкую аздобу лаўрышаўскага Евангелля, але баюся, што я не памыляюся, няма ніводнага іншага ўсходнеславянскага рукапісу, вось на ўсіх землях усходняй Еўропы, на землях Беларусі, Украіны, Расіі і нашых бліжэйшых суседзяў, тут вы не знойдзеце ніякага іншага Евангелля так багата ілюмінаванага, як лаўрышаўскае Евангелле. З усіх, напрыклад, беларускіх рукапісаў, толькі самых старажытных, толькі ў Аршанскім Евангеллі ёсць 2 мініяцюры. У лаўрышаўскім іх 18. 18 мініяцюр, адна ёсць прыгожая застаўка і 371 унікальны ініцыял. Ініцыялы не паўтараюцца, яны выкананы ў розных стылях з візантыйскімі іншымі ўплывамі. А мініяцюры гэта проста шэдэўры. Ілюмінацыя лаўрышаўскага Евангелля гэта сінтэз традыцый візантыйскага мастацтва і заходнееўрапейскага мастацтва. Менавіта таго, што ў далейшым стала спецыфічнай асаблівасцю ўсяго беларускага мастацтва. Вось на гэтым сутыку, узаемасувязі і ўзаемадакрананні традыцыі хрысціянскага ўсходу і хрысціянскага захаду нарадзілася беларуская культура і беларускае мастацтва. У значнай меры сённяшняе разуменне беларускага мастацтва, беларускага стылю, адметнасці беларускай культуры у вельмі значнай меры звязаная якраз з гэтай спробай дыялогу культур і сінтэзу традыцый усходу і захаду ў айчыннай культуратворчай дзейнасці. Так ці іначай, лаўрышаўскае Евангелле гэта унікальны прыклад, выключна важны для нашай мінушчыны. Ён дазваляе нам зразумець нашу гісторыю, нашу культуру, нашу мову, нашу літаратурна-пісьмовую традыцыю. Ён паказвае, што нашы продкі былі хрысціянамі набожнымі, прычым гаворка ідзе пра не толькі монархаў, як Войшалк, ці Карыят, ці іншыя нашчадкі таго ж Гедыміна, напрыклад, і Альгер, князь Алелька пакінуў свае ўласнаручныя запісы ў лаўрышаўскім Евангеллі, а гэта пачынальнік роду князёў слуцкіх, вось той самы Алелька, князь кіеўскі і слуцкі, які пачынае ту вялікую дынастыю. Ён таксама ўласнаручна запісаў ахвяраванне для лаўрышаўскага манастыра на старонках лаўрышаўскага Евангелля. Многія вядомыя ваяводы, военачальнікі, дзяржаўныя дзеячы, шляхцічы наваградскія і гараджане ахвяравалі нешта лаўрышаўскаму манастыру і часта запісвалі свае гэтыя ахвяраванні у лаўрышаўскае Евангелле. Гэта таксама само па сабе вельмі каштоўна. У выніку мы маем справу з надзвычай каштоўным кніжным помнікам, які не падобны ні на, скажам так, рукапісныя творы суседніх Расіі, Украіны, Польшчы, не на традыцыйныя рукапісныя кнігі хрысціянскага ўсходу і хрысціянскага захаду, а лаўрышаўскае Евангелле распачынае новую, уласна беларускую традыцыю кнігапісання, якая мае свае непасрэдныя і незвычайныя рысы, асаблівасці, пра которые мы можам і павінны казаць сёння. Безумоўна, лаўрышаўскае Евангелле сёння цяжка пабачыць у арыгінале, яго няма ў Беларусі. На вялікі жаль, у 19 стагоддзі яно страчанае было для нашай зямлі, было вывезена з гэтай тэрыторыі, і сёння не кожны мае магчымасць сапраўды дабрацца да арыгіналу.
Тым не менш, вось зусім нядаўна пабачыла свет факсімільнае ўзнаўленне. У Мінску мы зрабілі такую працу па факсімільным перавыданні лаўрышаўскага Евангелля. Ёсць электронныя копіі, ёсць іншыя ініцыятывы, і мне б хацелася спадзявацца, што лаўрышаўскае Евангелля вернецца ў культурную прастору, у навуковы і грамадскі ўжытак беларусаў, нашага народу, нашай нацыі, бо гэта надзвычай каштоўны помнік, які сведчыць пра нараджэнне Беларусі. Гэта першая кніга ў Вялікім княжстве літоўскім, і гэта адзін з першых дакументальных помнікаў, кніжных помнікаў, які ўжо паказвае на існаванне беларускай народнасці, беларускага народа. Вось такі рарытэт. А такі рарытэт незаслужана абсалютна абдзелены ўвагаю, і які нам абавязкова трэба было б падняць, так бы мовіць, на шчыт, узгадаць яго і пераасэнсаваць яго значнасць. Упэўнены, што гэта нам самім сёння вельмі патрэбна для разумення свайго месца ў свеце, сваіх каранёў, і, разумеючы гэтыя карані, мы можам рухацца далей наперад. Заклікаю вас да дыялогу, пішыце пытанні, спрачайцеся, аспрэчвайце мае развагі. Я буду толькі рады, шчаслівы вашай падтрымцы і вашаму удзелу дыскусійнаму ў тым ліку. Гэта дапаможа нам працягваць справу пошукаў вяртання нашай спадчыны і пошукаў нашай будучыні. Дзякуй за увагу і да новых сустрэч. Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі.